Вітаю усіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Я начальник, ты дурак. Чыноўнікі аказаліся не дурнямі, а партызанамі. Обнагляли до крайности. Яны шкодзяць Лукашэнку у асабліва буйным памеры. В конце концов, народ поймет, да президент нам нужен вообще. Слушайте, с ума можно сойти. Шок. Беларусы незадаволены ўладамі і не баяцца пісаць скаргі. 450 тысяч обращений. 20% всех жалоб на имя президента. Уважаемый наш любимый президент, как пенсионеру объясните мне, можно носить ведрами 80 лет? Каб апрацаваць скаргі, інтэлекту чыноўнікаў не хапае. В ближайшее время будем внедрять алгоритмы и элементы искусственного интеллекта. Так нахрена вы мне нужны тогда? Жалобы там. Мой участок заставили обкосить. На найвышэйшым узроўні развязваюць праблему нумар 1 у краіне. Алло, милиция? А я не по поводу кражи. У нас здесь дело почище. Дажартаваліся. Лукашенко натравіў міліцыю на людзей. Заставьте его любыми судьбами, вместе с милицией. Они тогда только поймут это. Ну, беларусы, ну, партызаны. Не апазіцыя, не іншадумцы, а чыноўнікі, прызначаныя Лукашэнкам, падрываюць ягоную ўладу. Штодня мэтанакіравана яны знішчаюць рэжым. Лукашенко раз'юшаны, але што зробіш? Ён адзін, а іх незадаволеных шмат. Чтобы было понятно для всех, где, почему, как обычно. Сіпаты голас. Мы ўжо прызвычаіліся, але гэта не прастуднае. Лукашенко надрывае звязкі на закрытых нарадах. Крычыць так, што ягоная натрэніраваная дзесяцігоддзямі глотка часцяком не вытрымлівае. Обнагляли до крайности. Поўны капец. Каго не вазьмі з чыноўнікаў, ён або робіць нешта супраць Лукашэнкі, Что хочу, то и ворочу. або ў найлепшым выпадку не робіць нічога. Помощник президента где-то там вроде бы работает, а на самом деле отсиживается. Ды ў самым сэрцы у адміністрацыі так званага прэзідэнта штодня падрываюць уладу Лукашэнкі, каб людзі канчаткова зразумелі. Президенту в стране делать нечего. Авторитет его будет падать, и в конце концов народ поймет, да ну зачем этот президент нам нужен вообще. Лукашенко абураецца, даручэнняў ягоных не выконваюць, інфармацыю скажаюць, а галоўнае, рэжым абдзіраюць. Бюджэтныя грошы не на ўзвялічванне Лукашэнкі выдаюць, а на сябе любых. Ищем, как повысить чиновникам, госслужащим зарплату. Это огромные деньги. На поездах не ездят. У нас же каждый имеет персональную машину. Ребята, мы обнагляли до крайности. И не бывает того дня, чтобы 2-3 командировки, высокие должностные лица куда-то не ехали. И чем дальше, тем лучше. А целый же хвост за министром едет. А ў якіх дамах жывуць бедныя сталічныя чыноўнікі? Сироты живут, перебиваются. Жизнь тяжела. А што рэгіянальныя чыноўнікі? Не ведаюць і працуюць яны ўвогуле. Кожны дзень у іх нейкае свята. То на парад трэба схадзіць, то песні паспяваць. То скульптуру важную адкрыць, стужачку перарэзаць на адкрыцці аквазоны. А пасля на адкрыцці сцяжыны ў лесе. Дошку гонару чыноўнікі апладысментамі сваімі проста мусяць асвяціць. І новы трамвай без музыкі і чыноўнікаў не паедзе, таму яны там. Тут спачатку стужку перарэзалі, а пасля на машынках паганялі. Андрей Валерьевич, догоняйте. А яшчэ чыноўнікі крэатыўныя ролікі запісваюць. Без іх жа людзі на спартовую імпрэзу прыйсці самі не здагадаюцца. Я не курящий человек. И ты не кури, брат. Понял. Адкрыццё крамы – гэта ж таксама чыноўніцкі абавязак. Не запрацуюць без чынавенскага добраславення і ачышчальнікі. Знаковое событие. Мы открыли очистные сооружения. І калгаснікі не выйдуць на працу без адмысловых пажаданняў. Я желаю вам, чтобы наши лучшие
в Беларуси и в мире коровы были с качественными кормами, чтобы мы продали все это и на это купили новые трактора, у вас была большая зарплата. Дякую велике. Зарадили на весь тиждень. А нас на цілий тиждень зараджаюць ваші падабайкі. Калі глядзіце нас на YouTube-канале Белсат Лайв, паставце, калі ласка, лайк. А мы працягваем аповед пра барацьбу чыноўнікаў супраць Лукашэнкі. Вот такой-сякой министр и прочее. Не толькі міністры ды чынавенства, а таксама гандляры, ахоўнікі і нават прыбіральнікі. Сотні людзей бралі ўдзел у гучнай палітычнай справе супраць Лукашэнкі. Когда проверил комитет госконтроля некоторых деятелей, оказывается, в политике было дело. Бульбяная справа аказалася палітычнаю. Выявілася, што карняплод адныя хавалі, а іншыя па-партызанску маўчалі пра гэта. Не проста так, а каб Лукашэнку насаліць. Бульбы хватало. Ну, где-то придержали, чтобы показать, что вот президент в ценообразование вмешался, поэтому вот результат. А когда он с наручниками прошел на стол, положил, бульба появилась. Дзеячы культуры і мастацтва таксама супраць Лукашэнкі дзеяць. У нас море проблем везде. Везде сидят жульем. Все по карманам раскладывается. Здавалася б, што за праблема памяняць чыноўнікаў. Раней Лукашенко казаў проста. Так нахрена вы мне нужны тогда? А цяпер аказваецца, што галоўны дэфіцыт у краіне не бульба, а адданыя Лукашэнку чыноўнікі. Таких попросту няма. Как только открывается вакансия, ищем долго и находим не сразу. Допускаются факты внесения президенту недостаточно проработанных кадровых решений. Слушайте, это позор. Толькі Лукашенко развязаў бульбяную справу, з'явілася травяная. Раней траўка проста расла, а цяпер, дзякуючы ёй, растуць даходы ў казну. Трава ў Беларусі і раней была справай і палітычнай, і піару. Толькі раней з гэтай паказушнасці смяяліся. Цяпер жа трава б'е па кішэні беларусаў. Не скосил траву, готовь 1000 рублей. Але ўладам і 1000 рублёў падалося мала. Если же ты не оплачиваешь штраф, то накладывают санкции в двойном размере. Касіць толькі сваё гэтага таксама мала. От забора до дороги тоже должно быть скошено. Скосить лишние 15 соток, плюс еще не своего участка, приятного в этом мало. І дачнікі прыемнасці не адчулі. Приехал отдохнуть на выходные, сегодня суббота. Утро в 9 начал. Сейчас закончу. Думаю, вот до завтра как-то отмыться. А некаторыя дык адкрыта незадаволеныя ад выпісаных папярэджанняў ды штрафаў. Владелец дома недоумевает, как можно успевать косить так часто, если человек работает. И непонятно, кто должен следить за зарослями за пределами участка. Калі вы не паспяваеце касіць, рабіце як камунальнікі. Выклікайце хуткую дапамогу. У Гомелі работнікаў хуткай дапамогі адправілі касіць траву. Горад зарос ёй, бо ў камунальных службах элементарна няма каму працаваць. Зато ёсць каму працаваць інспектарамі. Высоту травы теперь будет контролировать не только совесть владельцев, бдительные соседи, но и специальные комиссии. Кіраўнікі гарадскіх і абласных выканкамаў ходзяць і правяраюць, скошаная трава ці не. І стараюцца недарэмна. Цягам летніх месяцаў можна накасіць бабак у бюджет. Люди у нас не идиоты, они же прекрасно видят, что кто-то, как они говорят, бабки косит. Ну ясно, кто сидит на этих потоках. Той, хто сядзіць на потоках, косіць іх не косою, а трактарам. Нас же милиции запалохвае. Ах, мой участок заставили обкосить, и еще соседний там 10 или 5 метров. Заставьте его любыми судьбами, вместе с милицией. Дело есть у нас самый жуткий час. Мы волшебную косит траву. Беларусаў на загад Лукашэнкі штрафуюць і за траву, і за смецце, і за непрыбраныя ўчасткі. А маглі б замест пакаранняў папрацаваць над тым, каб менш утваралася смецця. Напрыклад, на захадзе прыдумалі электронныя кампаненты, якія не трэба выкідаць на звалку. Іх можна проста з'есці пасля выкарыстання. На смак сапраўдны шакалад.
У Швейцарыі навукоўцы разам з кандытарамі стварылі робакейк, першы ў свеце робат-торт, і роботызаваныя мядзведзікі і акумулятарныя батарэйкі – усё ядомае. Мядзведзікі, зробленыя з желаціну і сіропу, рухаюцца дзякуючы пнеўматычнай сістэме. У іх ёсць унутраныя трубкі, якія можна напампоўваць з дапамогай помпы. І мядзведзік пачынае рухацца ў пэўным кірунку, а лапкі рухаюцца так, што мядзведзікі абдымаюць адзін аднаго. Свечкі на торце гараць дзякуючы акумулятарнай батарэйцы, зробленай з вітаміну В2, кварцэтыну, актываванага вугалю і шакаладу. Даследнікі сцвярджаюць, што гэткія кампаненты замест традыцыйнай электронікі могуць дапамагчы пазбавіцца ад 40 мільёнаў тоннаў электронных адкідаў на год. А што з пластыкам? І тут прагрэс. Японскія навукоўцы прыдумалі новы супермалекулярны пластык, які проста на вачах раствараецца ў марской вадзе. Ён празрысты, трывалы і гнуткі, як звычайны пластык. У адрозненні ад традыцыйных нафтапрадуктавых пластыкаў, ён зроблены з прыродных рэчываў, якія раней не выкарыстоўваліся ў вытворчасці пластыку. Як толькі ён трапляе ў салёную ваду, пачынаецца працэс распаду на бяспечныя кампаненты, якія далей даядаюцца бактэрыямі. У залежнасці ад таўшчыні матэрыял цалкам раствараецца ў саляным растворы за 2-3 гадзіны, у глебе за 200 гадзінаў. Пластык шкодзіць не толькі навакольнаму асяроддзю, але і людзям. Мікрапластык ужо знойдзены ў крывяносных судзінах і мозгу чалавека. Давядзецца пачакаць, пакуль яшчэ пачнуць вырабляць гэты новы пластык. А тым часам аўстралійскія навукоўцы зрабілі нечаканае адкрыццё. Навукоўцы Сіднейскага універсітэту выявілі марскі грыб, здольны разбураць адзін з самых устойлівых відаў пластыку – поліпрапілен. Гэта матэрыял, з якога робіць усё ад упакоўкі да аўтазапчастак, але перапрацоўваецца ён вельмі дрэнна. Грыбы, якія вылучаюць адмысловыя ферменты, здольныя пажыраць пластык, пераўтвараючы яго ў вуглякіслы газ і ваду. Звычайна вядома, што пластык раскладаецца вельмі павольна, гадамі, а то і дзесяцігоддзямі, але гэтае даследаванне паказвае, што грыбы здольныя раскладаць пластык значна хутчэй. 2 гады таму гэтыя ж навукоўцы знайшлі зямны грыб, здольны за 90 дзён знішчыць 27% поліпрапілену. Гэта быў найлепшы паказнік у свеце. Цяпер высвятляецца, марскі грыб яшчэ больш эфектыўны. Пасколькі грыбы працуюць пры нізкіх тэмпературах, працэс патрабуе менш энергіі і можа быць больш выгадны ў прамысловасці. На наступным тыдні нас чакае прыдуманае Лукашэнкам свята, а адразу пасля яго 4 ліпеня, як на замову, дзень адпачынку ад святаў. Чыноўнікам давядзецца нарэшце ўзяцца за працу, а мы з вамі зможам спакойна адпачыць. З вамі была Вольга Старасціна. Да сустрэчы ў будучыні.